Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і нягледзячы на даволі позні час, мы працягваем наш эфірны дзень. І зараз у нас у эфіры у нашай варшаўскай студыі, упершыню ў варшаўскай студыі кіраўнік кабінета прадстаўнікоў Святланы Ціхановскай Валеры Кавалеўскі. Добрый дзень, спадар Валеры. Добрый дзень, спадар Зміцер. Дзякуй, што знайшлі час і зайшлі. Я так разумею, што у Варшаве не для того, каб варшаўскай кавы папіць па справах. Ці можна гаварыць про тое, вот з якой місіяй вы тут? Добрый дзень яшчэ раз і дзякуй за запрашэнне. Сапраўды рэдкая магчымасць пабыць у студыі у жывой размове з журналістамі, заўсёды гэта дапамагае. У Варшаве сапраўды недзеля кавы, хоць вельмі люблю польскую кухню. Дзеля того, каб правесці кансультацыі з Міністэрствам замежных спраў Польшчы, з офісам прэзідэнта. Гэта тое, што было галоўнай прычынай прыезда сюды. Акрамя таго, тут гэтымі днямі праходзіць мерапрыемства Арганізацыі па бяспецы і супрацоўніцтву ў Еўропе па чалавечым вымярэнні, і таксама абмяркоўвалася тэматыка Беларусі. Таму я разам са спецпрадстаўніком Святланы Ціхановскай па выбарах Александрам Шлыкам прымаў удзел у гэтых мерапрыемствах. Таму такая атрымалася досыць поўная праграма. Спадар Валер, удзел у канферэнцыі гэта я разумею. А вот сустрэча з адміністрацыяй польскага прэзідэнта ці з польскім МЗСам. Здаецца ж, сама Святлана была тут вот буквально тыдзень таму. Яна магла тут звычайна альбо перад візітам лідаркі прыязджаюць прадстаўнікі, нейкія там папярэднія дамоўленасці агучваюць, а потым лідары прымаюць нейкае сумеснае камюніке. А тут пасля. Чаму? Бадай, што тут ёсць такія два галоўных падыхода да такіх візітаў. Больш класічны, калі спачатку праводзяцца рабочыя сустрэчы, прыязджае дэлегацыя, абменьваюцца візітамі, прапрацоўваюць нейкія працоўныя пытанні, высвятляюць нейкія праблемы і рыхтуюць рашэнні да гэтых праблемаў. І пасля ўжо, калі праходзіць галоўны палітычны візіт, лідары сустракаюцца, яны прымаюць рашэнні, якія былі выпрацаваныя працоўнымі камандамі да гэтага. У нашай сітуацыі трошкі па-іншаму адбываецца у нашай працы, таму што звычайна Святлана Ціхановская прыязджае з візітамі, яна адчыняе дзверы, яна дасягае нейкіх палітычных дамоўленасцяў аб тым, што мы будзем прапрацоўваць нейкія праблемы, пазначае часам гэтыя праблемы, і пасля мы ўжо прыязджаем для таго, каб паглядзець, што мы можам супольна зрабіць, каб вырашыць іх. І вось гэта, бадай, што такая паслядоўнасць, якой мы кіруемся у большай частцы візітаў, хаця мы будзем, конечно, імкнуцца да таго, каб пераходзіць на такую больш класічную форму, для таго, каб Святлана Ціхановская ўжо завяршала вось гэты этап падрыхтоўкі. Спадар Валер, дзесьці паўгады таму, калі ўжо здавалася, вот Святлана Ціхановская сустрэлася ледзь не з усімі еўрапейскімі, прынамсі, лідарамі, было такое адчуванне, ўсё, у гэтым накірунку вось зараз будзе нейкае такое плато, чаго ж чакаць, вось з усімі сустрэлася, і потым візіт у ЗША, сустрэча з Байденам, вот такі вот пік. І пасля гэтага ўжо думаеш, цяпер-то ўжо дакладна, вот плато, спад, і вот нічога такога цікавага, асабліва у гэтым накірунку чакаць не даводзіцца. Ці ўсё ж таки даводзіцца? Падзяліцеся сакрэтамі. Сапраўды, кульмінацыяй міжнароднай працы каманды Святланы Ціхановскай стаў візіт у Злучаныя Штаты, сустрэча з прэзідэнтам Злучаных Штатаў. Сапраўды мала што можна прыдумаць такое, што можа перабіць па значнасці, па заўважнасці такую сустрэчу. Але в прынцыпе міжнародная палітыка і знешняя палітыка, дыпламатыя, гэта такі працэс, які неперарыўны, ён увесь час ідзе. У яго ёсць свае пад'ёмы, ёсць свае спады, а ёсць сваё плато. Тое, што вы пазначылі ў сваім пытанні, сапраўды можна сказаць, што мы зараз выйшлі на пэўнае плато, хаця гэтае плато знаходзіцца па ўзроўню актыўнасці на вельмі высокім узроўні. У нас вельмі шмат запрашэнняў на мерапрыемствы, на міжнародныя форумы. Ёсць таксама і запрашэнні на нацыянальныя візіты. Яны таксама будуць адбывацца ў свой час у межах еўрапейскага звязу і за яго межамі. Вельмі важная для нас становяцца форумы міжнародныя. Гэта такая вельмі эфектыўная форма працы міжнароднай, для того, дзе ты можаш сустрэць самых розных лідараў в адным месцы і правесці цэлы шэраг сустрэч
без падрыхтоўкі міжнародных візітаў. Тое, што нас чакае у найбліжэйшыя тыдні і месяцы, таксама будзе вельмі важным для нас. Гэта міністэрская сустрэча АБСЕ, якая будзе праходзіць на пачатку снежня. Гэта саміт усходняга партнёрства пасярэдзіне снежня таксама будзе. 15 снежня. Так. Мы зараз высвятляем, якія будуць формы ўдзелу. Вось, дарэчы, я хацеў удакладніць, можа, вы можаце ўжо сказаць, таму што я прачытаў паведамленне, што з Брюсселя прыйшло, што вот на форуме ўсходняга партнёрства будзе пустое крэсла Беларусі і не будзе ніякага сцяга. Так вось, що ж такі пустое яно будзе цалкам, і будзе сцяг, і хто будзе там? Сапраўды, гэта пытанне адно з найбольш цікавых на сённяшні дзень. Тут ёсць свая інтрыга, безумоўна. Яшчэ летам Лукашенко і Макей заявілі пра тое, што Беларусь выходзіць з усходняга партнёрства, і імгненна дэмакратычныя сілы заявілі пра тое, што Лукашенко сыходзіць, але Беларусь застаецца, бо Лукашенко не мае права прымаць такіх значных рашэнняў ад імя беларусаў, бо ён прайграў выбары і не мае мандату ад беларусаў, каб весці такую знешнюю палітыку. І паўстала пытанне, хто будзе прадстаўляць Беларусь на гэтым саміце. Калі Лукашенко гэта не можа зрабіць, то хто? Ці зможа гэта зрабіць, напрыклад, Святлана Ціханаўская. У гэтым пытанні застаецца інтрыга. Сапраўды, на сённяшні дзень ёсць рашэнне таго, што гэта будзе пустое крэсла, і сёння, як мы даведаліся з гэтага паведамлення, што не будзе нават і сцяга, што таксама вельмі адметна, таму што фактычна гэта азначае адмову ад чырвона-зялёнага сцяга на сённяшні дзень дзяржаўнага сцяга Беларусі, што еўрапейскі звяз не хоча нават такой прысутнасці, бо гэты чырвона-зялёны сцяг абазначае менавіта Лукашэнку. Разам з тым мы лічым, што Беларусь, прадстаўленая проста пустым крэслам на мерапрыемстве такім важным, а яна ўсё ж такі больш будзе задавальняць Лукашэнку. Фактычна яго воля спраўдзілася. Беларусь не прысутнічае на саміце. Разам з тым для беларусаў вельмі важнае супрацоўніцтва з еўрапейскім звязам, і усходняе партнёрства, вся эта ініцыятыва — это выдатная платформа, якую можна эфектыўна выкарыстоўваць у нацыянальных інтарэсах. Таму ўсё ж такі нейкая прысутнасць будзе вельмі пажаданая. Мы можам быць упэўнены ў тым, што будуць нейкія дадатковыя мерапрыемствы, якія будуць каля саміту. Не будуць часткай саміту, але будуць каля саміту, дзе будзе забяспечаны таксама вельмі высокі ўзровень узаемадзеяння, абмеркавання беларускага пытання. Але мы таксама думаем пра іншыя формы, што можна яшчэ зрабіць, каб пазначыць прысутнасць Беларусі менавіта на самім саміце. Гэта яшчэ пытанне ў распрацоўцы. Ведаеце, вот ад вас слова «гэта інтрыга» мяне адразу выклікае падазрэнні, бо я прыгадываю, як мы з вами ўжо падчас візіту ў ЗША і з вами, і з Франыкам Вячоркам я размаўляў і задаваў пытанне, будзе сустрэча з Байденам ці не. Я перакананы, што ўжо на той момант было вядома, што сустрэча будзе, але вы абодва казалі, гэта інтрыга, яшчэ невядома, як там що будзе. Так і тут, вот што-то мне падказвае. Сапраўды, па гэтым саміце ўсё яшчэ можа павярнуцца самым нечаканым бокам. Мы пакідаем гэтыя дзверы адчыненымі. У нас няма абсалютнай пэўнасці у тым, што гэта будзе адбывацца так ці інакш. Больш за тое паведамленне, пра якое мы сёння чулі, гэта паведамленне з неафіцыйных крыніцаў. Дакладней, гэта безумоўна, што афіцыйныя крыніцы, але пададзеныя ў такім неафіцыйным стылі, каб не несці за гэта адказнасць. Гэта такое пазначэнне ў прасторы інфармацыйнай, каб паглядзець, якая будзе рэакцыя, ці неяк замацаваць нейкую пазіцыю, каб яна ўжо была больш-менш трывалая ў грамадскім разуменні. Таму вельмі часта па такіх пытаннях складаных, інтрыгоўных пытаннях рашэнне прымаецца ў самы апошні момант, і мы думаем, што ёсць яшчэ магчымасць паўплываць на гэтае рашэнне. Ну што ж, спадар Валер, давайте ад такіх, можа быць, цікавых і прыемных пытанняў да трошку, можа, такіх вострых і непрыемных. Я думаю, што падчас сустрэч, асабліва Святланы Ціханаўскай з беларускімі дыаспарамі апошнім часам гучыць даволі шмат вострых пытанняў. Тое ж самае было, да прыкладу, падчас сустрэчы тут яе у Варшаве з беларусамі, якія тут жывуць.
я пакуль агульнае такое пытанне, ці шмат вот пытанняў, я ж думаю, вы робіце такі, вядзеце маніторынг, што цікавіць людзей, з якімі пытаннямі яны звяртаюцца, на якія пытанні у офісы Ціханаўскай, у кабінета прадстаўнікоў няма адназначнага адказу. Ну, напрыклад, вельмі папулярнае пытанне зараз і даволі часта крытыка, якую мы чуем на свой адрас, гэта выкарыстанне беларускай мовы ў камунікацыях. Чаму беларуская мова выкарыстоўваецца радзей, чым расійская мова? А чаму, калі ў нас нават задэклараванае двухмоўе, чаму няма такого равенства, роўнасці у тым, як мы карыстаемся? Сапраўды, это тая тэма, на якую мы звяртаем увагу і самастойна, і з дапамогай грамадскага меркавання. Тое, што хацелася б, на мой погляд, мы ўсе хацелі б, каб беларуская мова была ў камунікацыях больш. А разам з тым, у пэўным сэнсе, большая доля расійскай мовы ў афіцыйных камунікацыях, у стужках ад імя Святланы Ціханаўскай, таксама тлумачыцца і аб'ектыўным станам рэчаў у Беларусі. Тое, што грамадства русіфікаванае. І тое, што ўспрыняцце беларускай мовы не заўсёды дапамагае таму, каб вось гэтыя словы, гэтыя месседжы ад офіса Святланы Ціханаўскай дасягалі людзей. Таму гэта пытанне зручнасці і эфектыўнасці ў пэўным сэнсе. Хаця у самой камандзе выкарыстанне беларускай мовы ў нас на вельмі прасунутым узроўні. Многія сустрэчы працоўныя ў самім офісе праходзяць выключна на беларускай мове. Сама Святлана Ціханаўская часта карыстаецца беларускай мовай на ўнутраных нарадах. Для нас гэта норма. І мы б, канешне, хацелі, каб беларуская мова займала большую долю часу, месца ў нашых камунікацыях, і мы будзем імкнуцца ў гэтым кірунку. Ну, што датычна беларускай мовы, то сапраўды прэтэнзіі такія ёсць, я іх чуў, і ў каментах у нас з'яўляюцца. Цябе хочу сказаць, што вот размаўляючы са Святланай, я заўважыў, што мовай яна валодае, адзінае сказываецца невялікая практыка першая, і другое страх, відаць, можа быць, зрабіць памылку, там што неяк так успрымуць. Ну, але заўсёды знойдуцца крытыкі, якія скажуць, што чаму ты так дрэнна гаворыш па-беларуску. Перадайце словы, якія ў свой час сказаў Олег Трусаў, што не можаш ты гаварыць на чыстай беларускай мове, не саромейся, ніхто насамрэч не можа. Лупі на трасянцы. Паступова будзе. Так што з гэтым пытаннем разабраліся, але больш надзённае. Я думаю, што гэта ўсё ж таки пытанне не самае вострае да вас. Самае вострае пытанне, якое задаюць, ну, відаць, людзі назіраюць звонку. Людзі ж маюць вочы, маюць вушы, розум свой. Адзінства лідараў апазіцыі. Мы чуем і ад Святланы Ціханаўскай, ад Паўла Латушкі, там, і ад каардынацыйнай рады, ўсіх астатніх, што мы разам, мы адзіныя. Ты ўмееш, вот назіраем некаторую такую, ну, нескаардынаванасць, назову это мягка. Вот што перашкаджае адзінству? Я хацеў бы удакладніць все ж таки. Вы можете назваць хаця б адзін прыклад такой нескаардынаванасці, тое, што вось прыкмета нескаардынаванасці. Што вы маглі б назваць у якасці прыклада? Так, вот адразу адчуваецца дыпламат, злавіў, как бы, нібыта, да? Ну, я просто скажу, што у нас ёсць розныя ініцыятывы. Напрыклад, Павел Латушка і НАУ арганізавалі эту канферэнцыю па справядлівасці ў Нюрнбергу, у Германіі. І гэта іх ініцыятыва, у яе пэўны ёсць свой вугал погляду на гэтую праблему. Ён больш палітычны, чым акадэмічны. І гэта тое, што яны выношвалі доўгі час, тое, што яны рэалізавалі, і тое, што мы падтрымалі. Святлана Ціханаўская ўзяла ўдзел, выступіла на гэтай канферэнцыі. Сергей Зікраскі, прадстаўнік па правовых пытаннях, таксама ўзяў удзел у гэтым. Мы не зрабілі гэта сваім мерапрыемствам, это засталося мерапрыемства Паўла Латушка і яго каманды, але тым не менш мы аддалі належнае важнасці гэтай тэмы, мы яе падтрымалі, мы выступілі там. Я думаю, што гэта можна ў пэўным сэнсе сказаць адсутнасцю такой каардынацыі, бо это все ж таки ініцыятыва Паўла Латушка, але не супольная ініцыятыва. Можа было бы правільна зрабіць гэта сумеснай ініцыятывай. Але, карацей, на гэтую падзею можна паглядзець з двух бакоў, што гэта прыкмета адсутнасці каардынацыі, а з іншага боку, што мы супрацоўнічалі па гэтай ініцыятыве і нешта зрабілі важнае разам.
Пытанне ад Ніны Новікавай. Яна пытаецца пра грошы МВФ. Яны выдаткоўваліся на ліквідацыю наступстваў ковіда. Ці можа МВФ, ну вот пытанне да вас, в прынцыпе, як да чалавека, які разбіраецца, як працуюць гэтыя ўсе структуры, ці можа МВФ пракантраляваць, як расходуюцца гэтыя сродкі і прымусіць беларускі рэжым за гэтыя сродкі купіць менавіта вакцыну, а не патраціць на якія-небудзь іншыя нужды. Сапраўды выдатнае пытанне, і мы звярталі на ранніх этапах мы звярталі ўвагу МВФ і тых краін, якія маглі паўплываць на рашэнне МВФ аб выдзяленні сродкаў Лукашэнку. На тое, што Лукашенко і ўвесь яго рэжым, весь яго ўлад праявілі абсалютную безадказнасць у тых пытаннях, якія тычацца супрадзеянню ковіду, распаўсюду ковіду яшчэ на самых ранніх этапах. І да гэтага часу мы бачым, наколькі некампетэнтна сябе паводзіць улада, як яны правальваюць гэтую кампанію і па вакцынацыі, і па барацьбе з ковідам, па прафілактыцы супраць ковіда. Тым часам, як нашыя суседзі, як еўрапейскія краіны ўжо пайшлі вельмі далёка у сэнсе вакцынацыі, і умовы для жыццядзейнасці на сённяшні дзень значна спрошчаныя для людзей. Мы вяртаемся пакрысе да нормы нейкай. У Беларусі толькі гэтая хваля накрывае нас усё больш і больш і больш, і мы не можам сказаць, калі гэтая хваля спыніцца. Што да МВФ і іх магчымасцей для кантролю за тым, як будуць расходавацца гэтыя сродкі, то можна сказаць, у дакументах, у тлумачальных дакументах да гэтай транзакцыі было пазначана, што МВФ будзе аналізаваць, ацэньваць, якім чынам урады, якія атрымалі гэтыя грошы, іх патрацілі. І калі гэта будзе патрачана не ў тых мэтах, для якіх выдзелены гэтыя сродкі, гэта можа паўплываць у будучым на тое, як МВФ выдзяляе сродкі на нейкія праграмы фінансавай дапамогі. Што гэта азначае? Што на сённяшні дзень у Лукашэнкі абсалютная свабода у тым, як ён карыстаецца гэтымі сродкамі. Ён можа іх патраціць на закуп узбраенняў, ён можа іх патраціць на аплату паслугаў амонаўцаў, па збіцці і калечанні людзей. Ён можа патраціць, в прынцыпе, і на тое, каб змагацца з ковідам, але мы не бачым, каб была такая мэтанакіраваная праграма ў гэтым кірунку. Разам з тым, наступствы для Беларусі з пункту гледжання МВФ надыдуць праз некалькі гадоў. Не вельмі рана. На вялікі жаль, гэтая працэдура будзе працаваць вельмі павольна, расцягнутая ў часе, і гэтыя наступствы могуць і не надысці для рэжыму. Дарэчы, пра кантроль. Таксама вельмі важнае пытанне. Кожны раз, калі Святлана Ціхановская сустракаецца з кіраўніцтвам якой-небудзь краіны, заўсёды яна узнімае пытанне падтрымкі грамадзянскай супольнасці, незалежных СМІ, рэпрэсаваных і гэтак далей. Кожны раз мы чуем ад тых лідараў, чыноўнікаў, з якімі яна сустракаецца, што мы тут падтрымаем, наша краіна выдаткавае такую-то суму грошай і гэтак далей. Гэта прыемна чуць. Але потым неяк, прынамсі, я не бачу інфармацыі. Сапраўды, ці былі гэтыя грошы выдаткаваныя, хто іх атрымаў, куды яны пайшлі, і гэтак далей. І я, можа месяц, можа болей таму, гэта пытанне задаваў Франаку Вячорку. Я думаю, вы ў курсе. Франак сказаў, да, на жаль, у нас такой нейкай службы маніторинга, кантролю няма, час прайшоў. Можа быць, вы улічылі гэтыя памылкі. Я разумею, што пракантраляваць выканаў сваё абяцанне там, умоўны Макрон, даволі складана, але тым не менш. Добрае пытанне, сапраўды адно з такіх найбольш вострых і складаных пытанняў. Сапраўды, Святлана Ціхановская робіць вельмі шмат для таго, каб збіраць гэтыя сродкі. У яе выдатная здольнасць для фандрейзінгу на такім макраўзроўні, дзе яна прагаворвае гэтыя пытанні з прэм'ер-міністрамі, з міністрамі замежных спраў і атрымлівае такую дапамогу, ці дакладней сказаць, запэўненні ў тым, што такая дапамога паступіць. Вельмі часта гэтыя сродкі выдаткоўваюцца без нашага ўдзела. Часцей, чым не, гэта робіцца без нашага ўдзела. З найбольш буйнымі гульцамі мы можам весці наўпроставыя перамовы. З Кангрэсам Злучаных Штатаў, напрыклад, мы вядзем наўпроставыя перамовы. З Еўрапейскай камісіяй мы таксама абмяркоўваем гэтае пытанне, мы выказваем свае
меркаванні, паказваем лічбы, паказваем, што гэты рост павінен быць больш упэўненым для того, каб закрываць усе патрэбы. Разам з тым наш удзел у тым, як у працэсе выдаткавання гэтых сродкаў, кантролінгу гэтага, ён вельмі абмежаваны. І ў гэтым сэнсе наша аддаленасць ад гэтага працэсу, яна таксама патрэбная, таму што ёсць пэўныя перасцярогі, што Святлана Ціханаўская ці яе каманда могуць нейкім чынам уплываць на выдаткаванне сродкаў. Лепш было б, каб была пэўная аўтаномія ў гэтым пытанні, каб нас не абвінавацілі ў тым, што ёсць нейкія фаварыты для атрымання сродкаў. Аб'ектыўнасць... Размова не ідзе пра тое, каб Святлана Ціханаўская ці там Валерый Кавалеўскі там указваў, вот гэтаму дайце столькі, гэтаму здайце столькі, а просто каб быў сапраўды щоб можна было пабачыць справаздачу. Святлана Ціханаўская сустрэлася вот з гэтым, ён паабяцаў выдаткаваць. Вот, калі ласка, праз пэўны час такая-то сума была выдаткавана, яна была перададзена туды, адтуль яе Так, сапраўды, далёка не заўсёды нам расказваюць, што было зроблена і як былі выдаткаваныя сродкі, куды яны пайшлі, бо каналы праходжання гэтых сродкаў таксама могуць быць рознымі. Вельмі рэдка нацыянальныя ўрады выдаюць наўпрост гэтыя грошы нейкім атрымальнікам. Як правіла, гэта ўсё праходзіць праз пэўныя арганізацыі, якія з'яўляюцца такімі хабамі на скрыжаваннях гэтых фінансавых потокаў, якія пасля апрацоўваюць праектныя заяўкі і вырашаюць, хто з тых людзей, якія запытвае гэтыя грошы, хто з гэтых арганізацый, структур мае найлепшыя шансы для атрымання. Тут это свая такая цэлая праслойка арганізацый, якія гэтым займаюцца, бо самыя нацыянальныя ўрады не часта маюць да гэтага наўпроставае дачыненне. Я пагаджуся з тым, што нам вельмі патрэбная такая структура, нам вельмі патрэбны такі механізм, які будзе рабіць і маніторынг, і ацэнку, і таксама дапамагаць тым людзям, тым арганізацыям, урадам, якія дапамагаюць нам у нашых праблемах, зразумець, якім чынам гэта можна рабіць больш эфектыўна, каб атрымлівалі дапамогу менавіта тыя, хто ў гэтым на сённяшні дзень, каму гэта найбольш патрэбна. Таксама даволі часта чую папрокі ў бок офіса і кабінета з нагоды таго, што яны ўсё ж такі працягваюць неяк так глядзець у бок Масквы і Крамля. У тым сэнсе, што хацелі бы наладзіць стасункі з Масквой, хацелі бы там, можа быць, я не ведаю, можа быць, не з Пуціным арганізаваць сустрэчу Ціханаўскай, дзесьці там з кіраўніцтвам. Як вы лічыце, ці ёсць у гэтым патрэба на сённяшні дзень, ці не прыйшоў час ужо пераканацца, што расійскі рэжым, ён на баку беларускага рэжыма і ні з кім гаварыць не будзе, ці у вас ўсё ж такі іншае бачанне? У нас іншае бачанне. Мы працягваем бачыць Расію як важнага гульца ў Беларусі, у якой ёсць свае аб'ектыўныя інтарэсы у тым, што адбываецца ў Беларусі. Мы, канешне, бачым, што да сённяшняга дня Расія адыгрывае негатыўную ролю. Яны ўмешваюцца ва ўнутрыпалітычныя працэсы ў Беларусі, яны дапамагаюць Лукашэнку вытрымліваць гэты націск, унутраны націск ад беларусаў і знешні націск для таго, каб прымусіць яго спыніць рэпрэсіі. Расія на сённяшні дзень адыгрывае негатыўную, дэструктыўную ролю для беларускага народа, для беларускіх інтарэсаў нацыянальных. Разам з тым мы таксама разумеем, што гэта дыстанцыя паміж Пуцінам і Лукашэнкам можа расці. І мы бачым, што ёсць цэлы шэраг раздражняльнікаў, якія існуюць у двухбаковых адносінах паміж Пуцінам і Лукашэнкам. Напрыклад, сітуацыя з захопам самалёта Ryanair. Яна абсолютна выходзіць па-за межы нармальнага, і мы дакладна ведаем, што ў Крамлі гэтым былі вельмі незадаволеныя паводзінамі Лукашэнка, яго такім апартунізмам і непавагай да міжнародных норм паводзінаў. Міграцыйны крызіс, ён таксама не ў інтарэсах Расіі. І безумоўна, што гэта можа весці да таго, што будуць пераводзіць пальцы ў бок Расіі і казаць: паслухайце, Расія як такі пэўны гарант рэгіянальнай бяспекі, таго, каб выконваліся міжнародныя нормы у Беларусі, нічога не робіць для гэта. І той чалавек, якого падтрымлівае Расія, на сённяшні дзень стварае вельмі такую выбуховую сітуацыю для міжнароднай рэгіянальнай бяспекі
Тое, што зараз адбываецца на мяжы з Польшчай, вельмі небяспечна. Правакацыі, якія мы бачым, становяцца ўсё больш частымі, яны могуць прыводзіць да рэальных канфліктаў. Гэта хацелася б пазбегнуць, канешне. Таму ёсць яшчэ пытанне санкцый. Як санкцыі ўздзейнічаюць на эканоміку Лукашэнкі, яны таксама чапляюць інтарэсы Расіі. І гэты санкцыйны ціск будзе павялічвацца, рыхтуецца 5-ты пакет, і ён таксама будзе працягваць так кумулятыўна ўздзейнічаць на эканамічныя і фінансавыя інтарэсы Расіі. Таму гэтая дыстанцыя будзе працягваць павялічвацца. Мы са свайго боку працягваем прапаноўваць Расіі адыгрываць канструктыўную ролю, спыніць ўмяшальніцтва ва ўнутраныя справы Беларусі, але таксама і ўзяць удзел у міжнародных намаганнях, медыяцыі ці ў шматбаковых намаганнях для того, каб пачаць дыялог у рэшце-рэшт у Беларусі, пачаць перамовы пра тое, як арганізаваць гэты транзіт да дэмакратычных перамен у краіне. Я вам імгненную рэакцыю наших гледачоў на гэтыя ваши словы. Россия сама еще хуже ведет себя, чем Лукашенко. Хватит врать людям. Для Тихановской Путин цудоўны палітык, грашовыя сродкі выдаюць яе куратары ФСБ России за яе працу цераз розныя падначаленыя России замежныя ведомствы. Ну і ў тым же стылі. Вас не спыняе, вот что такое стаўленне, да, вот такой позиции? Про грошы з боку ФСБ для Тихановскай я нічого не могу сказать, нічого про это не ведаю, нічого не бачу. Што да пазіцыі Расіі, наколькі яна канструктыўна, дэструктыўна і так далей, Расія — гэта аб'ектыўная рэальнасць. Яна там, дзе яна ёсць. У яе ёсць значны ўплыў на сітуацыю ў Беларусі. І фармальны, і нефармальны, і праз міжнародныя дамоўленасці, праз фінансавыя інструменты, эканамічныя інструменты. Мы павінны з гэтым штосьці рабіць. Мы можам ігнараваць Расію, ці мы павінны ўсё ж такі улічваць гэты фактар, працаваць з гэтым фактарам. Як мы бачым, все краіны, якія нас абкружаюць, якія нас падтрымліваюць, якія таксама вельмі церпяць у адносінах з Расіяй ад апартунізма, валюнтарызма Расіі, як ігнаруе часам Расія міжнародныя правілы, тым не менш працягваюць працаваць з Расіяй. Гэта і Злучаныя Штаты, і Германія, Великабрытанія, і Польша, і Літва нават, і нават Украіна. Мы ведаем, што Украіна да гэтага часу не разарвала дыпламатычныя адносіны, а спрабуе працаваць з Расіяй, дамаўляцца з Расіяй, нават там, дзе это вельмі балюча, вельмі складана. Таму мы са свайго боку ні ў якім разе не маем права махнуць рукой на Расію і сказаць: «Расі, як хочаш, там рабі, што хочаш, мы будзем ісці сваім шляхам». Мы павінны ўлічваць наяўнасць гэтага фактара, наяўнасць гэтага важнага гульца, і мы будзем з ім працаваць далей. Дарэчы, калі Украіну ўжо ўзгадалі, таксама вельмі важны накірунак і, як мне падаецца, пакуль што правальны. Так? Не? Не. Абсолютно не провальные. У нас две такие, по-моему, мимолетные, как это называется, сустрэчы Тихановскага и Зеленскага. Сустрэча ці ўдзел у сумесным абмеркаванні с аднаго боку, ну я двух асобаў назову: Франак Вячорка ад офіса Святланы Тихановскай і Геннадий Максак с украінскага боку, кіраўнік грамадскага аб'яднання, палітолог «Украинская призма». Ну вот как-то вот маловато будет, як казалі ў мультику советскім. А вы яшчэ, магчыма, пропустили удзел Святланы Тихановскай у абмеркаванні Люблінскага трохкутніка, што было ў гэтым годзе. Па ініцыятыве, дарэчы, украінскага міністра замежных спраў, хоць там прысутнічалі і польскія, і літоўскія міністры замежных спраў, менавіта украінцы запрасілі Святлану да ўдзелу. Было яшчэ мерапрыемства супольнае з Вярхоўнай Радай, дзе Святлана Тихановская сустрэліся цэлы шэраг парламентараў украінскія, якія ўваходзяць у такую міжфракцыйную групу па Беларусі. Ёсць кантакты і менш заўважныя, працоўныя кантакты з знешнепалітычнай групай і ў офісе прэзідэнта, і ў офісе прэм'ера, і з самім міністэрствам замежных спраў. Мы разумеем, чаму украінцы устрымліваюцца ад таго, каб ісці на такія адкрытыя афіцыйныя кантакты паміж прэзідэнтам Украіны і Святланай Тихановскай. Зараз усталяваўся такі вельмі нялёгкі, вельмі уразлівы, можа, дзесьці баланс сітуацыі ва ўкраіне, і Украіна не хацела гэты баланс парушыць нейкімі сваімі
крокамі, якія могуць выклікаць такую абвостраную рэакцыю. Як мы бачым, Лукашенко досыць актыўна рэагуе на знешнепалітычную дзейнасць Святланы Ціханаўскай. Нагадаю, што калі Літва надала афіцыйны статус офісу Святланы Ціханаўскай у Вільнюсе, то фактычна цалкам было закрытая амбасада Літвы ў Менску. Такія наступствы могуць быць вельмі практычнымі, вельмі складанымі, вельмі балючымі не толькі для ўрадаў замежных краін, але і для самых беларусаў. Калі мы паспрабуем пралічыць рэакцыю Лукашэнкі на сустрэчу Зеленска з Ціханаўскай, то сцэнарыі могуць быць разнастайнымі і ніводзін з іх не будзе станоўчым. Гэтая рэакцыя можа быць даволі абвостранай. Разам з тым і сам Лукашенко, канешне, вельмі зацікаўлены ў тым, каб сённяшнія адносіны двухбаковыя з Украінай захоўваліся на такім узроўні, якім яны ёсць. Калі вы памятаеце, нейкі час таму расіяне так вельмі шчодра прапанавалі Лукашэнку адкрыць пералёты ў Крым, і нягледзячы на всю шчодрасць гэтай прапановы і прывабнасці яе, Лукашенко адмовіўся, таму што ён ведае, што рэакцыя Кіева будзе вельмі вострай. І яна можа мець вельмі сур'ёзныя практычныя наступствы для эканомікі Лукашэнкі. Таму ёсць баланс, гэтая раўнавага, яна вельмі няпростая, яна вельмі складаная, і украінскі бок на сённяшні дзень выбірае падтрымліваць гэтую раўнавагу. Гэта не азначае, што кантактаў не будзе, што у нас не будзе развіцця адносінаў двухбаковых, я маю на ўвазе офіса Святланы Ціханаўскай і каманды Зеленскага. Але, тым не менш, мы паважаем пазіцыю украінскага боку і ставімся да яго з разуменнем. Дарэчы, я ведаю, што вы уважліва сочыце за тым, як там палітыка, што палітыка, якая яна ва ўкраіне. Я думаю, што вы чыталі там розныя развагі, перасцярогі, што Зеленскі становіцца на шлях Лукашэнкі. Вы не заўважаеце такого? Няма такой перасцярогі? З нашага боку мы гэта не заўважаем. Ва ўсякім разе украінцы досыць рэгулярна нагадваюць сваю пазіцыю па беларускім пытанні, пра тое, што яны падтрымліваюць беларускі пратэст, падтрымліваюць беларускі народ, і што яны не прызнаюць Лукашенка прэзідэнтам. Гэтая пазіцыя прынцыповая, яна не мяняецца. Для нас гэта самае галоўнае. Што да ўнутрыпалітычных працэсаў, як там развіваецца сітуацыя, то ў кожных краінах ёсць шмат якіх падзей, якіх развіцця палітычных нейкіх працэсаў, якія могуць выклікаць заклапочанасць у жыхароў гэтых краін. З нашага боку мы заўсёды імкнемся да того, каб яднаць палітычныя сілы вакол беларускага пытання, і гэта тое, што нам атрымліваецца досыць добра. Як мы кажам, і ў еўрапейскім звязе, і ў Злучаных Штатаў Беларусь аб'ядноўвае палітычныя сілы, якія часам знаходзяцца зусім дыаметральна ў супрацьлеглых кутках, тым не менш нам гэта атрымліваецца. У нас зараз няма ніякай ні жадання, ні апетыту, ні патрэбы ў тым, каб гуляцца на нейкіх палітычных палях, будь то Украіна, Польшча ці Германія. Мы атрымліваем шмат дапамогі і маральнай, арганізацыйнай, палітычнай ад гэтых сіл, і мы заўсёды гэта шануем. Таму мы зноў жа з павагай адносімся, ставімся да гэта. Мы ўпэўненыя, што тыя механізмы, якія ўжо існуюць, інстытуты, якія існуюць ва ўкраіне, яны справяцца з такой нагрузкай. Васіль Світка пытаецца, калі будзе зваротная сувязь Ціханаўскай, асабіста да яе шмат пытанняў ад беларусаў. Чаму да гэтага часу Святлана не выйшла ў прамы эфір і не адказала на ўсе пытанні сама? Сапраўды, калі адбываюцца сустрэчы Святланы Ціханаўскай там з беларусамі там Варшавы, Нью-Йорка там ці яшчэ дзе, яна сама адказвае на ўсе пытанні, але не ўсе ж маюць магчымасць сустрэцца, і перш за ўсё беларусы з Беларусі. Ёсць што-небудзь такое? Сапраўды слушная заўвага, і сапраўды унутраная камунікацыя гэта наш прыярытэт. Ва ўсякім разе можна адзначыць, што гэты прыярытэт мы можам адпрацоўваць лепш. І такія камунікацыі на Беларусь, для беларусаў, якія зараз знаходзяцца ў Беларусі, вельмі важныя. У нас штодзённыя ёсць камунікацыі такія працоўнага кшталту з тымі людзьмі, якія па-ранейшаму знаходзяцца ў Беларусі, якія праяўляюць грамадзянскую актыўнасць, у тым ліку і з удзелам Святланы Ціханаўскай. Але заўвага прынятая. Я думаю, што ёсць абсалютны сэнс у тым, каб арганізоўваць такія сазвоны не адзін і не два разы, а рабіць іх рэгулярнымі. Адказы на пытанне.
Дарэчы, я ну хотя можна і спытацца, вы сам веруючы чалавек? Ну, скажем так, я з цікавасцю назіраю за гэтай сферай. Ага. Ну, як кажуць нашы сябры украінцы, такое, не? Тым не менш, вот падчас гэтай сустрэчы ў Варшаве прагучала цікавае пытанне наконт беларускай аўтакефаліі. Святлана не адказала на яго. Ну, можа, чалавек не ў тэме не ведала, што сказаць, каб кагосьці не пакрыўдзіць, але вот ваше меркаванне. І я не адкажу на гэтае пытанне, таму што это пытанне досыць складанае, яно вельмі спецыяльна, і разам з тым гэтае пытанне вельмі важнае і адчувальнае. Нам трэба вельмі добра падумаць пра то, як мы хочам сфармуляваць сваю пазіцыю па гэтым пытанні, каб не нарабіць больш шкоды, чым добра. Пытанне такое, якое я спадзяюся, што будуць на яго будуць шукаць адказы тыя людзі, якія будуць жыць у вольнай Беларусі, дэмакратычнай Беларусі, дзе будзе дастаткова прасторы, магчымасцяў для абмену меркаваннямі у такім паважлівым тоне з разуменнем усіх наступстваў адмоўных і станоўчых наступстваў гэтае рашэння. Такое рэзкае, можа нават дзесьці правакацыйнае, ну тым не менш вот такое пытанне ад нашага гледача. Спадар Кавалеўскі, не лічым мэтазгодным прывесці хоць пару прыкладаў, як праца офісу дапамагла беларусам у Беларусі. Цікавае пытанне. Я думаю, што тут трэба разабрацца, чым займаецца офіс Святланы Ціхановскай, які ў яго мэты. Святлана Ціхановская — гэта лідар, абраны беларускім народам. Яна была вымушаная пакінуць тэрыторыю Беларусі праз пагрозу для яе жыцця, для яе сям'і. Выехаўшы па-за межамі Беларусі, Святлана Ціхановская тым не менш вырашыла працягваць барацьбу за тое, каб у Беларусі адбыліся перамены, як абраны прадстаўнік беларускага народа. Гэтыя перамены будуць вынікам дзеянняў усіх нас, не толькі Святланы Ціхановскай. Тое, што мы робім дзень ад дня, мы спрабуем стварыць умовы для таго, каб такія перамены адбыліся. Для гэта, перш за ўсё, трэба спыніць гвалт у Беларусі, трэба спыніць рэпрэсіі, трэба дапамагчы тым людзям, якія ўжо пацярпелі ад гэтага. Важна разумець, што і гэтыя рэпрэсіі, і гвалт, і ўсё тое, што мы назіраем, з'яўляецца рэакцыяй на ўнутраны супраціў беларусаў, перш за ўсё. Гэта тое, што найбольш балюча для Лукашенка, это тое, што яго нервуе больш за ўсё, тое, што робіць яго няпэўным у сабе, у сваіх здольнасцях кантраляваць сітуацыю найперш. Што мы можам зрабіць, каб дапамагчы людзям, якія церпяць ад рэпрэсій, гэта у самой Беларусі. Всё ж такі мы дапамагаем скансалідаваць пазіцыю міжнароднай супольнасці па гэтым пытанні, бо альтэрнатывай таму, што мы сёння назіраем, гэта такая вельмі ўпэўненая прынцыповая пазіцыя свету, што да падзей у Беларусі. Альтэрнатывай магло б быць тое, што Лукашенку сказалі: «Окей, можаш рабіць, што хочаш, ты гаспадар на гэтым клачку зямлі, і мы прызнаем цябе і надалей. Таму рабі, што хочаш, у нас няма ніякіх да цябе прэтэнзій». Ці мы ўсё ж такі працягваем усе разам рухацца ў бок перамен. Вельмі складана, вельмі павольна. Так мы несем страты, так нам складана і псіхалагічна, і маральна, і не толькі людзям, якія засталіся ў Беларусі, але і тым людзям, якія працягваюць сваё змаганне за перамену Беларусі. Усім прыходзіцца мабілізавацца, усім прыходзіцца адсунуць дзесьці сваё асабістае і больш дбаць пра грамадскія інтарэсы. Але тым не менш мы імкнемся дапамагаць тым людзям, якія вымушаныя былі з'ехаць з Беларусі, ствараць умовы для іх, калі яны прыбываюць у іншыя краіны. Гэта перш за ўсё нашыя краіны-суседзі, Украіна, Латвія, Літва, Польшча, для таго, каб гэтыя людзі змаглі знайсці сябе, вырашыць нейкія праблемы з дакументамі. Многія з гэтых людзей атрымліваюць і фінансавую дапамогу, матэрыяльную дапамогу, працаўладкаванне, дапамогу з дакументамі. Таму такая дапамога, дзе магчыма, мы яе дастаўляем людзям. А калі б нам было магчыма, напрыклад, даставіць вакцыны супраць ковіду ў Беларусь, то мы гэтым пытаннем займаемся ўжо з сакавіка. Былі і звароты ад Святланы Ціхановскай да
еўрапейскай камісіі. Зараз мы гэтае пытанне насамрэч абмяркоўваем таксама і з польскім бокам. Літва вельмі даўно спрабавала штосьці зрабіць на гэтым кірунку. Вельмі часта, часцей, чым не, гэтыя намаганні сутыкаецца з нежаданнем беларускага рэжыма Лукашэнкі, з тым, каб атрымаць такую дапамогу. І ўжо на сённяшні дзень Польшча гатовая выдзеліць дзесяткі тысяч вакцынаў для того, каб і высокаякасных вакцынаў для беларусаў, каб абараніць сябе ад гэтай хваробы. Таму ёсць пэўныя поспехі у тым, што мы робім менавіта для беларусаў Беларусі, але ёсць і пэўныя пытанні, дзе нашы магчымасці могуць быць абмежаваны, але гэта не азначае, што мы не будзем гэтым займацца надалей. Вельмі часта падчас нашых папярэдніх эфіраў да вас было пытанне, вот калі там Ціхановская сустрэнецца вось з тым там лідарам ці вось з тым лідарам. Зараз у тым жа ж ключы, але нечаканае нават для мяне пытанне. Назовіце дату сустрэчы Ціхановскай з Пазняком. Мы былі калі ў Нью-Йорку, нам такія пытанні задаваліся ў лоб, але задаваліся яны трохі з нечаканага вугла. Нам казалі, мы ўжо шмат разоў звярталіся да офіса Святланы Ціхановскай з прапановай аб сустрэчы Зянона Пазняка са Святланай. А на што мы адказвалі? Мы да гэтага часу не атрымалі ніводнага звароту ад Зянона Пазняка ці яго людзей з тым, каб такая сустрэча адбылася. Таму вось, калі ласка, нашы кантакты, мы будзем вельмі рады пачуць ад вас, і мы будзем вельмі рады арганізаваць такую сустрэчу. Таму з нашага боку такая гатоўнасць ёсць заўсёды. Мы будзем рады такой магчымасці, мы абсолютно адкрытыя да гэтага кантакту. Спадар Валер, я ж перакананы, што вы бачылі інтэрв'ю Зянона Станіславовича, якое ён даваў Еўрарадыё тут у нашай студыі. І пасля ўсяго таго, што ён нагаварыў на адрас і офіса Святланы Ціхановскай і яе асабіста, вот вы параілі сустрэчу? Так, безумоўна. Зянон Пазняк з'яўляецца такой вельмі важнай фігурай для беларускай незалежнасці, для беларускай палітычнай гісторыі. Гэта чалавек, які працягвае прысутнічаць на палітычным полі. Я не буду ацэньваць яго магчымасці для того, каб аб'ядноўваць людзей вакол сябе, ці здольны ён на сённяшні дзень сфармуляваць нейкую ідэю, за якой пойдуць большасць беларусаў. Але мы заўсёды будзем рады аддаць належна яго дасягненням у мінулым, яго энергіі, яго веры ў будучыню Беларусі. Таму я, безумоўна, раю, каб такая сустрэча адбылася. Ну, вось ён прыходзіць на гэтую сустрэчу са сваёй прапановай, якую ён агучваў тут нам в эфіры, што санкцыі трэба спыняць, а не размаўляць пра 5-ы пакет нейкі ці 6-ы ці яшчэ які, што трэба, каб перагарнулі старонку і распачаў захад перамовы з Лукашэнкам, таму што вот трэба хоць рэшткі грамадзянскай супольнасці ратаваць, ну і далей па тэксце. Ну і што вы адкажаце, Ватка? Ну, я яму аргументавана адкажу. Тое, што санкцыі ўводзіць Еўрапейскі звяз і Злучаныя Штаты ў адказ на рэпрэсіі. І ўводзяцца яны не таму, што гэта папрасіла Святлана Ціхановская ці хтосьці з дэмакратычных лідараў, а таму, што Лукашенко парушае закон і адказным за ўвядзенне санкцыяў з'яўляецца менавіта Лукашенко. І, дарэчы, па пытаннях большасць беларусаў менавіта ускладаюць адказнасць за ўвядзенне санкцый менавіта на рэжым. 55% па апошніх апытаннях абвінавачваюць рэжым у тым, што ўводзяцца санкцыі. Гэта таксама і па ўсіх іншых пытаннях. Чаму насамрэч Захад павінен адкрываць, дакладней, Лукашенко павінен весці дыялог перамовы з Захадам па сітуацыю Беларусі, калі ў нас ёсць беларусы, для таго, каб вырашаць гэтые пытанні. Мы настойвалі з самага пачатку, што дыялог Лукашэнкі пра будучае Беларусі, пра пераходны перыяд, пра транзіт, павінен весціся з беларусамі, а не з заходнікамі, не з расіянамі, не з арабскімі эміратамі, ні з кім іншым, а менавіта з намі. Таму што гэта нашая тэма, гэта наша адказнасць. Ну і на завяршэнне. Самае такое надзённае пытанне, прэтэнзія, якую выказваюць офісу Святланы Ціхановскай, што, маўляў, не далі вот нам, беларусам, канкрэтны план перамогі. Сёння робім вось у 18 гадзінаў гэта, заўтра ў 9:00 вось гэта, паслязаўтра святкуем перамогу. Я ведаю, што вот там нешта гляжу, у вас піджак троху адтапырваецца.
план прынеслі з сабой все-таки зараз покажаце? План, насамрэч мы разумеем, што такія планы просто не могуць існаваць, таму што распісаць все па хвілінах, па днях ці па гадзінах просто немагчыма. У нас ёсць мэта, да якой мы імкнемся, мы ведаем, што мы можам зрабіць. Мы аб'ядноўваем свае намаганні з іншымі дэмакратычнымі сіламі, мы не робім гэта адныя. Гэты план, безумоўна, гэта такі жывы арганізм, які развіваецца, які мяняецца, які удакладняецца. Мы бачым, што адбываюцца пэўныя падзеі з розных бакоў, якія могуць уплываць на нашу барацьбу, ці на тое, як Лукашенко спрабуе адбіцца ад гэта і ўнутранага, і міжнароднага ціску. Ёсць вельмі шмат фактараў, пачынаючы з Расіі, заканчваючы Украінай, ці Польшчай, ці ковіднай сітуацыі, хто ведае, можа вось гэтая пандэмія, гэтая хваля хваробаў, захворвання ў Беларусі, яна можа прывесці да пэўных зрухаў, якія не можа прадказаць ніхто, ні Святлана Ціхановская, ні сам Лукашенко. Ну і на завяршэнне асабістае да вас пытанне. Ну, вас датычнае. Вядома, што супраць Святланы Ціхановскай і Паўла Латушкі распачалі чарговую крымінальную справу. Нібыта яны там сабе нейкія дзяржаўныя пасады прысвоілі неналежным чынам. Спадар Валер, вы вот кіраўнік кабінета прадстаўнікоў. Ну, фактычна, лічы, прэм'ер-міністр. А супраць вас справы крымінальнай няма. Супадзенне? Да, цікавае пытанне, дзякуй. Сапраўды, з усіх тых людзей, якія удзельнічаюць у намаганнях і Святланы Ціхановскай, і Паўла Латушка, толькі яны двое былі названыя як фігуранты гэтых крымінальных спраў. Разам з тым я адзначу, што ніколі мы не называлі сябе ўрадам у выгнанні, мы называемся офісам Святланы Ціхановскай, у межах якой ёсць вось гэты кабінет прадстаўнікоў, но это фактычна такая група спецыялістаў па пэўных кірунках. Таму я все ж таки асцярогся называць сябе чымсьці як прэм'ер-міністр, гэта просто каардынатар па супрацы ўсіх гэтых экспертаў, які бліжэй знаходзяцца да Святланы Ціхановскай просто геаграфічна. Таму все ж таки мы не ўрад у выгнанні, гэта важная адметнасць, якая гаворыць пра тое, што мы ніякім чынам не замахваемся на тое, каб стварыць нейкую паралельную дзяржаву. Дзякуй вялікі. Ну што ж, будзем спадзявацца, што ўсё ж такі вашыя намаганні, вашая праца пойдуць на карысць беларусам і Беларусі, і усе мы ў хуткім часе вернемся на радзіму, дзе адсвяткуем тое, што хочам адсвяткаваць. Дзякуй вялікі. Валерый Ковалевскі, Зміцер Лукашук, слухайце і глядзіце нас.